Шановныя калегі, мы з вами пераходзім да наступнага блоку нашай працы, да старадрукаў. Старадрукаваная кніга ці выданні 16-18 стагоддзяў, так завецца наш гэты наступны блок. І першым жа выступоўцам з такім абагульняючым, вялікім, сур'ёзным па назве дакладам запрашаецца Юрый Мікалаевіч Лаўрык, вядучы навуковы супрацоўнік Нацыянальнага гістарычнага музея Рэспублікі Беларусь, магістр тэалогіі. Тэма выступлення – спроба выяснення праблемных момантаў гісторыі кірылічнага кнігадруку Вялікага княства Літоўскага 16 стагоддзя. Юрый, калі ласка. Дякую. Добрый день, шановныя калегі. Вітаю вас. І, на жаль, сапраўды даклад у мяне вельмі вялікі, але арганізатары папрасілі пастарацца сказаць карацей, таму я ўсіх зацікаўленых адсылаю да публікацыі ў матэрыялах гэтых кнігазнаўчых чытанняў, а больш вялікі артыкул будзе напісаны пазней і апублікаваны ў адным з кнігазнаўчых выданняў. Я хацеў бы звярнуць увагу на тое, што на самой справе ў гісторыі беларускага кнігадруку вельмі шмат пытанняў, которые з прычыны недастатковай крыніцазнаўчай базы застаюцца невысветленымі. Мы дагэтуль не ведаем, напрыклад, чаму Скарына, который падкрэсліваў сваё паходжанне з Полацку, друкаваў кніжкі не ў Полацку, а ў Вільні. Мы не ведаем, чаму он у Вільні выдаў толькі 2 кнігі. Чаму, напрыклад, пасля Скарыны кірылічны друк у ВКЛ узнавіўся толькі праз 40 гадоў. І чаму зноў жа Сымон Будны выдаў таксама толькі 2 кірылічныя кнігі, і Цяпінскі выдаў таксама адну яшчэ не поўную. Чаму рэгулярнае кнігадрукаванне кірыліцы ў Вялікім княстве пачынаецца толькі сярэдзіны 70-х гадоў? Чаму на ўсходняй Беларусі нарэшце кнігадрук пачынаецца толькі у другой чвэрці 17 стагоддзя? На самой справе гэтыя пытанні дагэтуль стаяць і не атрымалі ніякага канкрэтнага адказу. Я прапаную ў дадзеным выпадку накласці гэтае пытанне на тую гістарычную сітуацыю, пра якую мы ведаем, была ў 16 стагоддзі, якая пачалася насамрэч яшчэ раней у сярэдзіне апошняй трэці 15 стагоддзя. Гэтае накладанне часам дае нам магчымасць больш уважліва паглядзець і зразумець, чаму адбывалася так ці іначай. Насамрэч, это, канешне, пакуль што толькі гіпотэзы, але яны падказваюць нам, у якім кірунку можна шукаць, у якім кірунку мы павінны шукаць дакументы менавіта, архіўныя дакументы і іншыя сведчанні. Перадусім, палітычная сітуацыя першай паловы 16 стагоддзя склалася пад уплывам тых працэсаў, комплекса працэсаў, которые пачаліся яшчэ са стагоддзя 15-го. Звернем увагу на геаграфічнае размяшчэнне Вялікага княства Літоўскага. Справа, з усходняй граніцы, яно межавала з Вялікім княствам Маскоўскім і некаторымі іншымі княствамі, пра якія мы яшчэ скажам пазней. Злева была карона. На поўначы нашымі суседзямі былі Лівонская і Пруская правінцыі Тевтонскага ордэну. І нарэшце на поўдні мы межавалі з Вялікім стэпам, адкуль вельмі часта, на жаль, былі наезды татараў. Менавіта гэтае геаграфічнае становішча ў значнай ступені і абумовіла развіццё, паўплывала на станаўленне нашага кнігадруку, на жаль. Рэч у тым, што менавіта ў сярэдзіне 15 стагоддзя пачынаецца цэнтралізацыя маскоўскай дзяржавы, маскоўскае княства пачынае збіраць вакол сябе землі, которые раней знаходзіліся пад уплывам Вялікага княства Літоўскага. То есть мы тут гаворым пра баярскія рэспублікі Новграда і Пскова, мы гаворым пра Разанскае і Церское вялікія княствы, якія ў той ці іншай ступені ўваходзілі ў арбіту Вялікага княства. З таго часу, як у сярэдзіне 15 стагоддзя Васіль Цёмны перамог у змаганні з Дмітрыем Шемякам, ён спачатку пачынае падпарадкаванне Новграда, Пскова. Пры ім таксама пачынаецца менавіта улучшэнне Вялікага княства Цярскога і Разанскага, таксама ў сферу маскоўскіх уплываў. Канчаткова гэты працэс ужо быў закончаны прыкладна 1485 годзе ягоным сынам Іванам III.
Тым не менш, менавіта гэтыя падзеі адбіліся вельмі выразна на далейшым развіцці беларускай культуры, таму што яны паставілі пад удар беларускія землі, которые знаходзіліся ў складзе Вялікага княства літоўскага. У 485 годзе Іван III упершыню пачынае ўжываць тытул гаспадар всея Русі, государ всея Русі, абазначаючы гэтым як свае на той час атрыманыя дасягненні менавіта падпарадкавання пералічаных ужо вышэй княстваў, так і прэтэнзіі на ўсходнебеларускія на беларускія і украінскія землі Вялікага княства літоўскага. Неўзабаве ён пачынае праводзіць вельмі выразную палітыку, якая накіраваная на дарванне служылых князёў, перш за ўсё верхнеокскіх, якія з'яўляюцца васаламі Вялікага княства літоўскага і даруйце. Паступова яму ўдаецца шляхам пастаянных наездаў перацягнуць на свой бок гэтых князёў. Далей адбываюцца даруйце. Так. Ну і далей паступова з часам, як толькі памірае вялікі князь Казімір, пачынаюцца з маскоўскага боку пачынаюцца актыўныя ваенныя дзеянні супраць Вялікага княства літоўскага. Каб доўга на гэтым не засяроджвацца, я проста звярну увагу, што адбываліся войны ў 1492-1494 годзе, 1500, 1503, 1507, 508, 512, 522, ну і нарэшце 534-37 годах. Менавіта ў часе гэтых войнаў Вялікае княства Маскоўскае заваявала вялікую частку тэрыторыяў, перадусім Смаленшчыну, і падступіла непасрэдна да таго, што мы цяпер называем Беларусю, да земляў сучаснай Беларусі, скажем так. Менавіта ўжо пачынаючы з самага пачатку 16 стагоддзя пачынаюцца бесперапынныя наезды на усходнебеларускія землі, перадусім гэта менавіта Полацк, Віцебск, Мсціслаў, то есть уся усходняя тэрыторыя трапляе пад пастаянны удар. Звычайна маскоўскія войскі наступаюць у трох накірунках, то есть менавіта адным накірункам з'яўляецца менавіта Полацак. Далей ідуць цэнтральны накірунак, гэта спачатку на Дарагабуш, пасля калі Дарагабуш быў захоплены на Смаленск, і ўрэшце калі ўжо быў Смаленск захоплены, то ўжо на цэнтральную Беларусь. Ну і ўрэшце з северскай зямлі наступ перадусім пад наступ маскоўскіх войскаў трапляюць гарады Віцебшчыны, Аршаншчыны, Мсціслаўшчыны і гэтак далей. Калі я рыхтаваў папярэднюю версію менавіта для зборніка, там я ўказаў, што на Віцебск, на Полацк было здзейснена не менш за 6 нападаў на полацкія землі, на Віцебскія, таксама на Аршаншчыну, таксама не менш за 6 нападаў, але гэта то, што было скажем так, на пачатковым этапе вывучэння, калі я глядзеў толькі па летапісах. Калі пасля я параўнаў яшчэ гэтыя звесткі менавіта з маскоўскімі дадзенымі прыватнасці, з разраднымі кнігамі маскоўскай дзяржавы, з пасольскімі кнігамі, то высветлілася, што на самой справе гэтых нападаў, гэтых паходаў дакладней было значна больш. То бо рэальна на Полацак можна адсачыць не менш за 15 на працягу 25 гадоў, не менш за 15 нападаў. Хутчэй за ўсё іх было больш, паколькі далёка не заўсёды ў дакументах, а тым больш у летапісах азначаюцца канкрэтныя выправы. Але хутчэй за ўсё, хаця зноў жа у тых жа летапісах фігуруе толькі 6 разоў, напрыклад, Аршаншчына, але калі браць менавіта па разрадных кнігах, хаця не ўказана, напрыклад, мэта
руху войскаў цара, але даруйце, на той час яшчэ вялікага князя. Але вельмі часта в сыходных пунктаў мы можам бачыць, у якім накірунку гэтыя войскі накіроўваліся. Хутчэй за ўсё менавіта таксама і Віцебшчына, і Аршаншчына, і Мсціслаўшчына таксама зведалі не менш за 15 канкрэтна вельмі моцных вайсковых наездаў. Пад гэты час вельмі шмат адбывалася вельмі шмат спусташэнняў. Людзі выводзіліся тысячамі, некаторыя летапісы азначаюць, што выведзена, напрыклад, падчас такого паходу было выведзена 100 000 людзей. Вось падобнымі гэта маскоўскія змаганні, маскоўскія выправы перадусім датычылі ўсходняй і цэнтральнай Беларусі, але з поўдня і зноў жа цэнтральную Беларусь захоплівалі таксама ахоплівалі татарскія наезды. Іх вынікі іх былі, можа, крыху меншыя, яны не былі настолькі масіраваныя, яны былі больш мабільныя, але тым не менш таксама мы пастаянна чытаем у летапісах пра вялікія страты менавіта ў насельніцтве і гаспадарчыя таксама, паколькі літаральна указваецца, што былі спусташоныя, спаленыя такія-то гарады, такія-то воласці і так далей. Вось такім чынам мы прыходзім да даволі такой сумнай высновы, што войны з маскоўскай дзяржавай, якія адбываліся напрыканцы 15-го, першай чвэрці 16-го стагоддзя, фактычна знішчылі гаспадарку ўсходняй Беларусі, што прывяло адначасова да заняпаду культуры і, можна сказаць, да дэмаграфічнага і эканамічнага заняпаду. Пазней, уже у сярэдзіне 16-го стагоддзя падзеі паўтарыліся падчас Лівонскай вайны, і прыкладна тое ж самае, можа быць, нават яшчэ у нечым горш, у прыватнасці быў узяты Полацк. Вось зноў жа цалкам гэтыя тэрыторыі зніштажаліся, нават тыя гарады, которые вытрымлівалі асаду і которые не былі ўзятыя варожымі войскамі, тым не менш яны ў значнай ступені залежалі ад сваіх валасцей, ад тых земляў, которые знаходзіліся па-за іхнімі мурамі. Па-першае, гарады на той час мелі і ўласныя земскія ўгоддзі, якія яны ўраблялі. Па-другое, іх гандаль перш за ўсё быў зарыентаваны менавіта таксама на суседняе сялянства. Такім чынам падрывалася эканамічная база гэтых гарадоў, і людзі ўжо не маглі думаць пра кнігі, людзі ўжо думалі пра тое, як выжыць. Вось. Ну і у сувязі з гэтым, на самой справе я стараўся вельмі коротка сказаць, тут я рэкамендую, раю пачытаць, папросту каго эта тэма зацікавіць больш уважліва. Таксама на гэтую тэму пісалі менавіта пра знешнія адносіны Вялікага княства Літоўскага і Вялікага княства Маскоўскага, пісаў цэлых шэраг гісторыкаў, у тым ліку і расійскіх, і польскіх. Вось. Але дагэтуль гэтую тэму не звязвалі з развіццём друку, перадусім друку кірылічна, што на самой справе для мяне вельмі дзіўна, таму што мы бачым папросту навонкі вынікі вось гэтых наездаў. Але паколькі час абмежаваны, я пастараюся перайсці адразу яшчэ непасрэдна ўжо да тэмы, менавіта звязаць гэта з айчынным кнігадрукам. Ну, зноў жа, мы можам паглядзець на прыкладзе Францішка Скарыны. Перш за ўсё я хацеў бы яшчэ звярнуць увагу, што Скарына хутчэй за ўсё меў, калі мы вяртаемся, задаем зноў пытанне, чаму Скарына друкаваў кнігі не ў Полацку, а ў Вільні. З аднаго боку мы бачым менавіта вось гэтую разруху, которая была выклікана войнамі з маскоўскай дзяржавай. З другой боку мы бачым, што сям'я Скарыны праўдападобна мела сувязі з віленскім мяшчанскім асяродкам. Паколькі бацька Скарыны быў купец, напэўна, у яго былі нейкія гандлёвыя інтарэсы, і, магчыма, нават ён на час народжання Францішка ўжо і сам жыў у Вільні. Чаму я говорю, звяртаю увагу менавіта на Вільню, на час народжання Францішка Скарыны, таму што, як мы ведаем, Францішак, гэта імя скіроўвае нас менавіта да
миссий францішканскіх, у прыватнасці это миссии бернардынскія. На той час бернардынскія касцёлы знаходзіліся толькі у Вільні, Коўні, і ў Гародні. У Полацку францішканскі касцёл бернардынскі з'явіўся толькі у 1498 годзе. Паколькі Скарына ў 506 годзе паступаў у Кракаўскі універсітэт, ён не мог нарадзіцца, не мог быць хрышчаны ў полацкім касцёле. Іначай яму было 8 гадоў. Перахрышчванне, рэбаптызацыі з праваслаўя бернардыны таксама не практыкавалі. Яны менавіта арыентаваліся на падтрыманне, скажем так, это былі экуменісты таго часу. То у іх пазіцыя была значна больш лагодная, чым у прадстаўнікоў некаторых іншых ардыноў у гэтым кірунку. Таму мы можам сцвярджаць, што Францішак Скарына быў хрышчаны адразу ў каталіцтве. Калі ён быў хрышчаны ў каталіцтве, значыць ён павінен быў быць ахрышчаны ў бернардынскім касцеле. Хутчэй за ўсё гэта ўказвае на Вільню. Вільня магла быць, як я ўжо сказаў, з пункту гледжання таго, што бацька там знаходзіўся з прычыны сваіх гандлёвых інтарэсаў. Але калі мы палічым па гадах, то атрымліваецца, што у Кракаў ён павінен быў паступаць у 13-14 гадоў. Значыць, ён нарадзіўся недзе ў 1492-93 годзе. Гэта зноў жа вельмі супадае з пачаткам вайны, менавіта тых буйнамаштабных ваенных дзеянняў, пра якія я казаў ніжэй. То бо з гэтага часу маскоўскае войска пераходзіць у актыўны наступ на землі Вялікага княства Літоўскага, захоплівае даволі вялікую тэрыторыю. Пераважна это, праўда, тэрыторыі памежныя, зноў жа гарады Смаленшчыны. Непасрэдна да Полаччыны яно не даходзіць, але на той час, падчас вайны заўсёды вельмі моцна кружляюць чуткі. Асабліва калі зважым, што на той час менавіта ўсходняя Беларусь уже 50-х гадоў знаходзілася ў супакоі, не было ніякіх войнаў, то можна сабе уявіць, наколькі былі уражвальнымі гэтыя чуткі пра пачатак наступлення маскоўскіх войскаў маглі быць для прадстаўнікоў менавіта того ж Полацка, Мсціслаўя і так далей. Вельмі верагодна, што ўжо пачыналася пэўная паніка, і заможныя людзі, як, напрыклад, той же Скарына, Лука Скарына, мог адправіць сваю сям'ю кудысьці у больш бяспечнае месца. Больш бяспечным месцам менавіта была Вільня, таму што, па-першае, яе практычна не дасягалі, як мы пасля пераканаемся з далейшых вядзень далейшых вайсковых падзей, скажем так, практычна яе не дасягалі ні маскоўскія, ні татарскія войскі. То есть часам было пару згадак толькі пра тое, што даходзілі амаль да Вільні. З гэтага пункту гледжання Вільня была даволі бяспечным, тым больш, што зноў жа з Лівонскім яна была бліжэй, хутчэй, да Тэўтонскага ордена, але з Тэўтонскім орденам на той час быў мір. Лівонскі орден увогуле, Лівонская правінцыя старалася ўваходзіць у саюз з Вялікім княствам Літоўскім пасля захопу Новгарада, паколькі трапіла ў вельмі небяспечную сітуацыю. Таму Вільня была у гэтай мела значна лепшае становішча па параўнанні да Полацка ці іншых гарадоў Вялікага княства. Разам з тым звернем увагу, што сувязі з Вільняй у Францішка Скарыны працягваюцца на працягу ўсяго яго дзейнасці. То бо першым фундатарам, пра якога мы ведаем, быў сын Богдан Онкав, сын Радца Месца Віленскага. Далей, калі вырашае Францішак Скарына вярнуцца на радзіму, ён зноў вяртаецца не ў Полацак, ён вяртаецца ў Вільню. Зноў мы тут бачым, што ён, напрыклад, пасяляецца ў доме Якуба Бабіча, якога, верагодна, можам разглядаць як таксама аднаго з ягоных спонсараў. Такім чынам, Францішак Скарына шукае менавіта падтрымку ў віленскім мяшчанскім асяродку. Менавіта, калі мы ўзгадаем пра гэтыя ўсе ваенныя падзеі, мы разумеем, чаму. Калі Віленшчына амаль не была знішчана, практычна не была закранута наездамі, гандаль віленскі працягваўся, то ўся ўсходняя Беларусь фактычна была ў эканамічным заняпадзе, папросту не было сэнсу вяртацца ў Полацк, не было магчымасці будаваць там нейкую
друкарню папросту людзі нават бы не смаглі купляць, нават калі б знайшліся нейкія грошы ў самого Скарыны, скажем, на стварэнне друкарні, папросту не было б магчымасці распаўсюду гэтых кніг. У гэтым сэнсе менавіта больш выгодна выглядае гарады заходняй граніцы, заходняй часткі Беларусі, даруйце, і менавіта у гэтым сэнсе Вільня мае такое прэфераванае становішча. Калі вярнуўся Скарына, невядома. Даследчыкі лічаць, што это было паміж 20 і 22 годам. То бок каля 22 года ён ужо выдаў малую падарожную кніжку. Не раней, не пазней, у 19 годзе ён дакладна яшчэ быў у Празе. Я бачу, калі, скажем, зноў жа сумяшчаць дату ад'езду Скарыны, час ад'езду Скарыны з Прагі з падзеямі вайны, мае сэнс менавіта датаваць 22 годам. Чаму? Таму што ў 22 годзе было заключана замірэнне з маскоўскай дзяржавай, якое, па-першае, дазваляла больш актыўна займацца гандлем, кніжным гандлем прыватнасці на самой Беларусі. Згадаймо, што кніжкі — это лёгкапальны прадмет, который падчас вайны вельмі лёгка згарае. Але па-другое, я бачу у гэтым все ж такі, што Скарына адразу, ведаючы пра гэтае ваеннае знішчэнне, ён арыентаваўся не толькі на беларускага чытача, а хутчэй за ўсё ён адразу арыентаваўся на продаж кнігі менавіта ў маскоўскай дзяржаве. Ну, як мы ведаем, што ёсць пэўная згадка пра тое, што нейкі падданы Жыгімонта ў свой час прывозіў кнігі святога пісьма ў Маскоўшчыну, і там яны былі спалены з поводу іх еретычных, дадзеным выпадку каталіцкіх паглядаў. Для мяне гэта акурат вырысоўваецца ў вельмі канкрэтны ланцуг. То бо менавіта Скарына убачыў сэнс змяніць Прагу на Вільню менавіта таму, што, дзякуючы замірэнню, перад ім адкрываўся новы рынок. Ці маю яшчэ час трошки? Не, ўжо не маю. Добра. На гэтым я мушу заканчваць. Зноў жа заклікаю чытаць артыкул. Спадзяюся, што ён будзе больш інфарматыўны і лепш выказаны, чым слоўна. Мне падаецца, было ўсё цудоўна выказана і на словах. Юрась здольны да сапраўды з аднаго боку грунтоўных глыбокіх доследаў, з іншага боку да якраз абагульненняў на базе фактажу канкрэтнага абсалютна. І ў гэтым сэнсе я думаю, што і даходліва, і зразумела былі выкладзеныя тыя пазіцыі, з которымі можна дыскутаваць, дарэчы, да чаго ўсіх запрашаю. Шаноўныя калегі, ёсць магчымасць у нас задаваць адзін аднаму пытанні, каментаваць. І цяпер, і пасля таго, як відэатрансляцыя скончыцца, нашы усе фактычна выступоўцы з'яўляюцца актыўнымі карыстальнікамі сацыяльных сетак і розных інтэрактыўных сервісаў, таму будуць пазнаёмленыя з гэтымі матэрыяламі, у тым ліку каментарамі, выкажуць сваё бачанне, свае, можа быць, заўвагі, згоду, нязгоду. Ёсць некаторыя ў нас хутчэй каментары, чым пытанні да выступоўцы. У прыватнасці Вольга Шутава з Францыі піша, вядомая даследчыца, якая звязаная з Сарбонаю, якраз скарыназнаўчымі доследамі займаецца, адзначае цікавую гіпотэзу датычна Вільні. І ў гэтым сэнсе думаю, што сапраўды на карысць падобныя развагі для нас усіх. Ось, з удзячнасцю выказваюцца і іншыя кнігазнаўцы. Я ўпэўнены, што сапраўды новыя погляды вельмі дарэчныя для таго, каб нараджаліся і новыя доследы. Будзем чакаць, Юрась, новых публікацый, новых выступленняў. Гэта сапраўды важная назаўжды падзеі ў нашым кнігазнаўчым вузкім коле кантактаў, а можа і ўжо шырокім. Дзякуй. Добра, дзякуй вельмі.